Санэпідэмстанцыя нам расказала, у якіх умовах мы павінны будзем хаваць тату. Мы гэтыя умовы ўсе выканалі. Тату мы бачылі толькі ў моргу для таго, каб сказаць дакладна, што гэта той чалавек, прычым так здалёк. Ну і яшчэ ў моргу тату надзелі пярсцёнак, таму што яго знялі ў рэанімацыі. Так папрасіла мама. Мы апазналі тату, сказалі, што так, гэта ён, то труну зачынілі, і мы паехалі на могілкі. Ну, адпяваў святар таксама зачыненую. Маме дазволілі на пахаванне выйсці, але у масцы, там, у пальчатках, карацей, там было многа умоў. Ну, яна іх выканала, маці трымаецца лепш, чым мы ўсе разам узятыя. На пахаванні былі мы ўтраіх, мама, я і мой муж. У мяне ёсць сястра ў Расіі. Яны з мужам на пахаванне прыехаць не змаглі. Ну, у Беларусь яны прыехалі, яны б не змаглі вярнуцца. Ну і потым нас таксама папярэдзілі, што людзей павінен быць мінімум на пахаванні. У мяне сын вучыцца ў Мінску, і ён не прыехаў. І, ну, маці проста за яго пабаялася, яна пазваніла і проста яго па-чалавечы папрасіла, што там Васька застанься ў Мінску. Вельмі крыўдна, тата хацеў праславіць свой горад і тэатр як акцёр, а праславіў першая ахвяра каранавіруса.